Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Івана Насовіча. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шановны слухачы. Давайте разам пазнаёмімся з біяграфіяй нашага гістарычнага госця. Іван Насовіч стварыў першы навукова створаны слоўнік беларускай мовы. І гэтым ён увайшоў у гісторыю. У прынцыпе, біяграфія яго даволі цікавая. Ён нарадзіўся ў 1788 годзе ў Чавусаўскім павеце. На той час гэта ўжо была тэрыторыя, якая дайшла пад расійскую імперію. Разам з тым, Іван Насовіч пачаў займацца навуковай працай даволі позна, асабліва па тых часах. На той момант яму было 57 гадоў, калі ён толькі пачаў распрацоўваць слоўнік, таму што ён зрабіў і гістарычны алфавітны паказальнік, і слоўнік жывой беларускай мовы. Ён скончыў гімназію ў Магілёве, таксама скончыў духоўную семінарыю, быў інспектарам шэрагу народных вучылішчаў, шмат вандраваў па Беларусі, зведаў добра Магілёўскую губерню, Віцебскую, Гарадзенскую губерню. У 1843 годзе ён выходзіць у адстаўку і пачынае займацца слоўнікамі. У 1870 годзе выдае свой галоўны твор, ось это слоўнік беларускай гаворкі, таксама выдае зборнікі беларускіх прыказак і прымавак, скарагаворак, ён выдае зборнік беларускія песні, выдае некалькі гістарычных даследаванняў і скончыў свой жыццёвы шлях у 1877 годзе. Андрусь, вы прыгадвалі пра даследаванне. Хочацца спытаць, якія этнаграфічныя даследаванні праводзіў Іван Насовіч? Дзякуй вялікі за пытанне. Трэба сказаць, што этнаграфіяй ён заняўся пад уплывам агульнабеларускага вось тады этнаграфічнага руху. Рэч у тым, што у другой палове 19 стагоддзя беларуская этнаграфія знаходзілася ў фокусе даследчыкаў. Напрыклад, можам узгадаць такого даследчыка Павел Шпілеўскі, які там напісаў там цэлую працу падарожжа па Беларусі. Выйшлі ўжо працы Бессонова, Чачота, выйшлі працы знакамітыя. І вось пад гэтым уплывам ён пачаў свае ўласныя этнаграфічныя даследаванні. У першую чаргу ён заняўся зборам помнікаў беларускай мовы. На той час беларуская мова, яна ў расійскай імперыі афіцыйна лічылася гаворкай. Але даследаванні Насовіча выразна сведчылі, што гэта беларуская мова. І вось выйшла некалькі ягоных працаў. У першую чаргу хацелася бы адзначыць вось зборнік беларускіх прыказак, прымавак, беларускіх загадак і праклёнаў, вось так называўся зборнік, і беларускіх песняў. Раскажыце больш падрабязна пра слоўнік беларускай гаворкі і зборнік беларускіх прыказак. Слоўнік беларускай гаворкі – гэта грунтоўнае, манументальнае выданне, 30 тысячаў слоў, 35 тысячаў слоўнікавых пазіцыяў. Вельмі цікавы момант, што Іван Насовіч, ён спалучыў старабеларускую мову з жывой беларускай гаворкай. Фактычна на навуковым узроўні ён прызнаў, што мова Вялікага княства літоўскага і сучасная беларуская мова – гэта адна і тая ж мова. Гэтыя мовы дзве нельга падзяляць. У прынцыпе, ён працягнуў справу Івана Грыгаровіча. Іван Грыгаровіч, які памёр у 1852 годзе, ён пакінуў пасля сябе ідэю стварэння слоўніка актавай беларускай мовы. Значыць, мовы, якая выкарыстоўвалася ў актах літоўскай метрыкі. Ён пачаў гэту працу, але ў хуткім часе памёр. Напісаў, як кажуць, толькі 10 старонак з гэтай працы. І вось Іван Насовіч, які таксама ішоў па святарскай лініі, ён таксама бачачы, што праца не завершана, а тэма вельмі цікавая. Ён заняўся працягам этой працы, і гэта паслужыла стварэннем цэлага вялікага слоўніка беларускай гаворкі. Цікавы момант яшчэ, што ў слоўніку беларускай гаворкі ён выкарыстоўвае не толькі назву беларуская гаворка, але крывіцкая гаворка. Ён кажа, што больш правільна нават ужываць назву не беларусы, а крывічы.
Што тычыцца зборніка беларускіх прыказак і прымавак, то гэты зборнік вынік яго этнаграфічных даследаванняў. І тут, канешне, найважнейшым момантам з'яўляецца гэта менавіта вось жывая беларуская мова. Ён ужо не лез там у акты старажытных далей, але вось жывая беларуская мова, ці як ён пісаў там крывіцкія гэтыя гаворкі, яна паказвае такія цікавыя такія моманты. Напрыклад, калі чалавек нешта марнуе нейкую маёмасць ці марнуе нейкія там здабыткі, якія ў яго ёсць, то вось беларусы кажуць з плеч у печ, што нешта чалавеку прыйшло, ён гэта не цэніць і адразу вось гэта выкідае. І вось такія трапныя прымавачкі, прыказкі, яны вельмі каштоўныя для сучаснага, бо частка з іх была толькі ў вуснай традыцыі, а ён іх запісаў. Роля і ўклад Насовіча ў мовазнаўства. Уклад Насовіча ён велізарны. Рэч у тым, што ў 20 стагоддзі, калі пачалося беларускае адраджэнне, наша Ніва пачала ствараць слоўнік. Супрацоўнікі Інбелкульта пачалі ствараць свае слоўнікі. Некрашевіч і Байкоў, Бузук і гэтак далей, Ластоўскі той самы. Яны ўсе базаваліся, абапіраліся на гэты слоўнік. Справу Насовіча хацеў працягнуць Яўхім Карскі. Шмат што зрабіў, але таксама не давяршыў. Ён кажа, аграменны масіў вось гэта гістарычнага. Гэта, яе цяжка перацаніць, таму што слоўнік гэты першы, і ад яго адштурхоўваліся астатнія. Дзе сёння захоўваецца навуковая спадчына Івана Насовіча? Вось гэта вельмі важны момант, таму што калі мы кажам пра ягоныя рукапісы, то большасць гэтых рукапісаў і гістарычныя ягоныя даследаванні этнаграфічныя яны захоўваюцца ў бібліятэцы Санкт-Петербургскай аддзялення Акадэміі навук. Рэч у тым, што вось ёсць бібліятэка Акадэміі навук у Санкт-Петербургу, і рукапісы яго захоўваюцца там. Аднак ёсць ягоныя ўспаміны майго жыцця. І вось не выдадзеныя яшчэ, і вось гэты рукапіс, ён захоўваецца ў архіве Інстытуту мовазнаўства Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Таму ягона спадчына паміж двума краінамі. Цікавыя і павучальныя факты жыцця. Калі мы кажам пра ягоны ўплыў, ён паўплываў вельмі моцна на Ластоўскага. Ластоўскі падняў вось гэту назву крывія, крывічы, і пачаў яе распаўсюджваць. Вось гісторыя беларускай крыўскай кнігі. І таксама з ягоных зборнікаў карыстаўся Уладзімір Караткевіч. Вось багацце мовы Уладзіміра Караткевіча шмат у чым грунтуецца на тым, што ён выкарыстоўваў напрацоўкі Насовіча. У некаторых сваіх творах, напрыклад, паэме «Явар і каліна», ён проста цэлыя ўрыўкі вось прадмову Насовіча ён бярэ, апрацоўвае, і гэта выразнае такое сведчанне ўплыву Насовіча на сучаснасць. Іван Іванович Насовіч вядомы даследчык беларускага краю. З маленства добра ведаў як беларускую гаворку, так і мноства беларускіх песень, звычаяў, абрадаў. Педагагічную працу пачаў з 1812-го настаўнікам мовы і славеснасці вышэйшага аддзялення Аршанскага духоўнага вучылішча. Потым перавёўся ў Мсціслаўскае духоўнае вучылішча, а ў 1818-м узначаліў Магілёўскае духоўнае вучылішча ў якасці рэктара. Ён быў загадчыкам, наглядчыкам, выкладчыкам Дынабургскай гімназіі, Маладзечанскага, Свянцянскага дваранскіх вучылішчаў. Пераезды па службе, а таксама розныя падарожжа далі Насовічу магчымасць глыбока пазнаёміцца з народнай творчасцю і сабраць багаты фальклорны матэрыял з розных рэгіёнаў Беларусі. Знаёміўся з біяграфіяй Насовіча і думаў, што гэты чалавек многа працаваў з людзьмі і для людзей. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!